Кличеш ти, і Господь чує, кричиш ти, і Господь чує тебе. У беде не покинет Он, Господь твой. Кличеш ти, і Господь чує, кричиш ти, і Господь чує тебе. У беде не покинет Он, Господь твой. Пан с вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, сирот нас, собранных у ім'я Христа, каб скласти Богу найсвятейшую ахвяру, стоять дети, якія перший раз сьогодні приймуть святое тіло і кров нашого Пана Єсуса Христа. Гэта вельмі важная хвилина для костюла, який радуецца новым удельникам стола Пана. Гэта таксама вельмі важная хвилина для вас, дети. Ад гэтай імшы вы будете часто спажываць хлеб, які дае вечнае жыццё. Няхай гэтае акрапленне святой вадой нагадае дзецям і ўсім нам святы хрост, падчас якога мы атрымалі годнасць дзяцей Божых. Пане Ойче святы, Твой Сын нас адкупіў і праз хрост адарыў нас новым жыццём дзяцей Божых. Узглянь на нас і зрабі, каб мы акропленыя гэтай вадой аднавіліся духам і служылі Табе чыстым сэрцам праз Христа Пана нашага. Дорогие дети, попросите зараз ваших батьков о благословении. Нехай мое благословение сподорожничает Тебе, Мария, опекунка верных, нехай объявит Тебе своей опекой. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Поклонение Богу, что есть мое избавление, Богу, что есть мое натхнение, слава и честь и поклонение. И честь, и поклонение.
хлопцы дзецям прыходзяць да мяне, бо да іх належыць валадарства нябеснае. І сваёй невыказнай любові Езус паклікаў нашых дзяцей да сябе ўжо ў сакраменце кросту, адольваючы іх удзелам у Божым жыцці. Сёння мы просім вас, дарагія святары, удзяліць нашым дзецям першую святую камунію, каб яны змаглі ўжо поўнасцю ўдзельнічаць у ахвяры святой імшы. Абяцаем быць для іх прыкладам сапраўднага хрысціянскага жыцця. Як земля прагне воды і сонца, так наши душі прагнуць Бога, Яго бясконцую любовь. Надышоў гэты чаканы дзень. Мы стаім перад Богом, і радасць перапаўняе нашае сэрца. У гэту ўрачыстую хвіліну просім вас, шановныя святары, каб на алтары разом з хлебом і віном расклалі ахвяру наше жыццё, наши сем'і, наши радасці і смуткі. Просим, каб вы склали и нашу будущую, наше неведомое завтра, и попросили доброго Бога, каб стерег нас от усіх небезпеків і зла сучасного світу. Так само и вас, коханые батьки, родные и все присутные в костюле, запрошаем до супольной молитвы за нас, как мы заховали верность Богу и у Божьей любови тримаемся до конца життя. Подчас святой святой мши спольно молимся о потребные дары, ласки, Божие благословение для детей нашей парафии, которые приступают в первый раз до коммунии святой. И как мы могли годно скласть на святейшую ахтяру, и просим Бога за наши обряды. Споведаемся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что зграшив я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами, Бог всемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Апостолам. Калі настаў дзень Пяцідзесятніцы, усе былі разам на адным месцы, і раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі, падзеленыя быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх, і напоўніліся ўсе Духам Святым, і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі в Єрусалімі юдеї, люди побожні з усякого народу під небом. Коли узнявся шум гэтых, собралося мноство людей і захвалювалися, бо кожний чув їх, що яны говорять на ягонай мові. І бянтэжыліся, і дзівіліся, кажучи, ті ж усе тыя, хто говорять не галілейцы, як жа мы чуем кожны свою мову, у якой нарадзіліся, парфяне і медяне. Пошли, Пане, своего Духа, и обнови обличья земли. Благослови, душа моя, Пана, Пане Боже мой, Ты вельми великий, незлеченные, Пане, Твои справы. Земля наполнилась Твоими створениями. Спаси, Пане, своего Духа. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. У той час
Jezus сказал своим вучням: «Коли любите меня, будете заховывать мои заповеди. И я попрошу Отца, и дасть вам іншого сутешальника, ка был с вами навеки. Коли кто любит меня, той заховывая слово мое, и полюбить того Отец мой, и придем до Его, и зробим жилье Его. Кто не любит меня, той не заховыває слов моїх. А слово, якое ви чуєте, не моє, але Отця, який послав мене. Я сказав вам гэта, будучи з вами, а сутешальник, Дух Святый, якого Отец пошле у ім'я моє, навучить вас усьому, і нагадає вам про все, що я сказав вам». Это слово Пана. Похваленный Иисус Христос. Милованным Степану, дорогие братья и сестры, дорогие батьки, хрустные. И вы, дети, які сьогодні перший раз приймете Святую Комунію. На початку гэтай науки хотів у вас запитатися. Може, коли і питався. Може, питався хто інший. Але хочу почути вас, що ви відкажете на таке питання. Чи хочете бути у небі? Чи хочете бути у небі? Ага, уже криком отсметили. Чи хочете бути у небі? А что-то так слабовато. Давайте мацнее. Чи хочете бути у небі? А ще мацнее. Добре. А ваші батьки, хресні, запитаємося у їх? Давайте разом. Чи хочете бути у небі? О, ну, всі як добре відказали. Одразу, з першого разу. І так само сьогодні хочете бути у небі? Хочете. Але так ви застановились. Напевно подумали, ну сьогодні може небо, треба відсвяткувати першу комунію. А пізніше може. Бо сьогодні велике свято. Свято і для усього костела, бо свято з послання Духа Святого. День народження костела, можна сказати. Але так само свято для нашої парафії, для усіх вас. Урочистость першої святої комунії. І у этот день вы такие все пригожие. А пригожие не только потому, что маете белое одеяние, белые альбы. А может кто откажет, чему вы сегодня такие пригожие? Тому что сердце ваше так само очистилось. Так. Вчора ви перший раз приступили до сповіді. Вчора ви посповідалися, попросили Бога пробачення за свої грехи, які ви зробили. І ваше серце стало чистим. Чистим, як гэті альби. Як гэті біле одіння. А коли на гэтым білому одінні буде пляма, то що треба зробити? А коли у серці буде грех, що треба зробити? Посповідатися. І ви гэта уже вельми добре ведаете. Бо після першої сповіді, тепер будете часто до сповіді приступати, як часто приймати святую комунію. Раз 2 года ви підрихтовувалися до этого дня. І вас навчали, вам розказували, що означає, як великий дар ми отримуємо, коли приймаємо Пана Єсуса комунію. Може так само мені підскажете, мені, батькам, ще раз, як всі разом. Ми почули. Что это означает? Что нам дает коммуния святая Пан Иисус, який до нас приходит? Это только хлеб? Нет. Это оплатка? Нет. А кто это? Тело Пана Иисуса. Сам правдивый Божий Сын до нас приходит. Наимилейшие, гэтые дети, отложенные от нас святых рост, называются детьми Божьими,
і сапраўды імі з'яўляюцца. Дарагія бацькі, вы да гэтага часу стараліся выхоўваць сваіх дзяцей у веры так, каб захаваць у іх Божае жыццё і развіваць яго. Падчас хросту вашых дзяцей вы ўручылі свечкі, сімвал Хрыста, які з'яўляецца сапраўдным святлом. Цяпер дзеці прымуць святло, запаляць свае свечкі ад пасхалы, сімвала Езуса Хрыста з мёртвых паўстала. Прыміце святло Хрыста. Освяти гэтыя дары красою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вечары узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскрешение и чекаем Твоего прыща в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно.
вось баранок Божий, вось той, кто бери на себе грехи свет, благословленные, покликанные на вечеру Его. Пане, я не ваты, как ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Все наполнились Духом Святым и обвещали великие справы Божии. Аминь.
Боже, Ты щедро наделяешь свой костел небесными дарами. Заховай, просим, спасланую нам ласку, каб действенным был у нас дар Духа Святого, а духовный по силах да помог нам досягнуть вечного откупления. Раз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в упокое Христа. Аллилуйя, аллилуйя. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя.